Судами сидят. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Розпочинаємо набаженство крижового шляху. У лучності з хворим папом Францишком, який знаходиться у шпиталі, у лучності з усім костюлом переживаємо час Великого посту. Особливим набаженством з'являється крижовий шлях. І сьогодні ми в цей вечір п'ятниці, першої п'ятниці вечора, хочемо бути близько серця Пана Єзуса, разом з Марією. Її очима хочемо глядіти на крижовий шлях. Так як вона переживає, так як вона молиться, і просить її матчинного заступництва. Сьогоднішнє набаженство крижового шляху проведуть супольність Маті у молитві. Разом з ними будемо слухати розважання, молитися. А тепер у хвилині тишини подумаємо, якої інтенції хочемо пережити цей крижовий шлях. Святая Марія, Маті Єсуса Христа, ми хочемо, ідучи за Тобою, у розважаннях крижового шляху, навчитися любити криж. Ми хочемо услухатися у Твоє Слово, у Твої успоміни. Ми хочемо відчути Твою боль, тугу, отчай, великую любов і моцную віру. Просим, праз Твою присутність, розпали у нас жаданні єднатися з Тобою у нашій звичайній, часом ширій штоденності. Поваж з крижем Маті стала, сльози болю перебула, на крижі брев Христос син. Стація перша. Пілат осуджає Єзуса на смерть. Кланяемся Тебе, Пане Єзу Христе. Розкриши муку свою, світ откупив Ти. Пилат промовляє слово присуду моему сыну, и мое сердце разрывается, обвиновавшие и крылдные словы. И хотя мой сын не виноватый, и он приймає несправедливий присуд без слова скарги. А я вспоминаю той момент, коли Архангел Гавриил прийшов до мене, приносячи добрую вестку от Бога. Божий посланник обвестил мне, что я буду мать избавцей. Я приняла Божие Слово, заплющила очи и отчула пах весновых кветок, неба и земли. Я затаила дыхание, и на короткий момент увесь свет спинився в абсолютной тишині, а слово, якое Бог промовив до мене, стало тілом Єсуса Христа. Жанчини, з якими я тепер іду крижовим шляхом, хочу спитати вас, як ви приймаєте Божє Слово, якое чуєте з вуст святара під час святої мши? Ви живете гэтым словом,
калі выходзіце за сцены касцёла? Ці вяртаецеся вы да Слова Божага падчас чытання Святога Пісання? Як вы рэагуеце на слова іншых людзей? Бог не крычыць і не павышае голас. Дык чаму вы рэагуеце гневам, а не маўчыце? Якімі словамі вы звяртаецеся да іншых людзей? Падумайце, вы для іх анёл ці Пілат? Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Амин. Помощь с крижом матери стала, слезы болью проливала. На крыже был Христос Сын. стацыя другая. Езус бярэ крыж на свае плечы. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Мой сын не прыйшоў у свет, каб яму служылі, але каб ён мог служыць іншым людзям. Езус прыйшоў, каб кожны чалавек мог жыць вечна ў небе. Не круці галавой і не думай, гэта не для мяне, бо грахі, якія я раблю, цягнуць мяне хутчэй уніз, чым угору. Бо каб выратаваць вас, мой сын узяў на свае плечы цяжкі крыж. Няма большай любові. А любіць чалавека – гэта рабіць усё, каб ён усміхаўся на нябёсах. Памятаю, як я хадзіла да сваячкі Альжбеты. Дарога была няпростай, але я ведала, што ёй патрэбна дапамога, бо яна чакала дзіця. А цяжарнасць для жанчыны ніколі не бывае лёгкім часам. Носячы ў сэрцы Езуса, я ішла з радасцю, што магу некаму служыць і быць некаму патрэбнай. І цяпер таксама ўсё, што раблю, каб дапамагчы вам. Хоць часам усё, з чым я сутыкаюся, гэта ваша абыякавасць і ігнараванне. Не, я не буду скардзіцца, але буду працягваць служыць вам з любоўю. Жанчыны, з якімі я цяпер іду крыжовым шляхам. Я хачу вам патлумачыць, што служыць камусьці не значыць быць слугой. Служыць значыць любіць добрымі словамі і ўчынкамі, дапамагаючы іншым у патрэбе. Ці здольныя вы бескарысліва дапамагаць? Вітай, Марія, Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Помощь с крижом матери стала, слезы болью проливала. На крыже был Христос Сын. стацыя трэцяя. Езус упершыню падае пад цяжарам крыжа. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе.
Я бачила, што ў майго сына ўсё менш і менш сіл. Нарэшце ён страціў іх і ўпаў на зямлю. Ніхто не пашкадаваў яго, ніхто не падбег, каб дапамагчы падняцца. Сэрца разрывалася ад болю, ад убачанага, бо колькі можа вытрымаць сэрца маці. Яшчэ да нараджэння Езуса мой муж Юзеф шукаў для нас прытулку, стукаючы ў дзверы многіх дамоў. Аднак ніхто нас не запрасіў, і ні ў адным з дамоў нам не знайшлося месца. Ніхто не разумеў і не хацеў разумець цяжкае становішча, у якім мы апынуліся. Вы думаеце, што таму, што тады ніхто нам не дапамог, я адвярнуся ад людзей і перастану рэагаваць на іх просьбы і малітвы? Вы думаеце, што Бог адвярнецца ад чалавека толькі таму, што чалавек адварочваецца ад Бога? Не бойцеся і не палохайцеся, бо я з вамі, кажа Езус. Жанчыны, з якімі я цяпер іду крыжовым шляхам, вы добра ведаеце, што прысутнасць добразычлівага чалавека у цяжкай сітуацыі часам з'яўляецца самай каштоўнай дапамогай. Ці могуць іншыя людзі разлічваць на вашу падтрымку і дапамогу? Тое, што бачна ў вашых вачах, таксама тое ж напаўняе і вашае сэрца? Дык што ж у іх бачна? Халодная абыякавасць ці любоў да бліжняга? Хвала Отцу И Сыну, и Духу Святому, як была спрад веку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Амин. Помощь скрижом Маті стала, сльози болю пролівала. На крижі був Христос Син. Станція 4. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Тебе, Пане Езу Христе. Так, я сустрэла яго. Я сустрэла свайго сына, калі ён нёс крыж. Мы глядзелі адзін на аднаго. Я пакутавала, бачучы яго змучанае цела. Гэта маё дзіця, мой сын. Ці можа што-небудзь быць даражэйшым для маці? Калі ён быў яшчэ маленькім, я ўзяла яго ў храм, каб ахвяраваць яго Богу. Там я сустрэла старца па імені Сімеон, які, гледзячы на Езуса і не маючы магчымасці нацешыцца ім, сказаў, што майго сына будуць адкідаць многія. Я не зразумела слоў гэтага старца, бо як можна адмовіцца ад Бога? Як можна жыць так, быццам Бога не існуе? Жанчыны, з якімі я цяпер іду крыжовым шляхам, вы павінны разумець, што часам лягчэй несці свой крыж, чым назіраць за пакутамі тых, каго любіш і каму не можаш дапамагчы. Толькі моцная вера можа абараніць вас ад сумнення ў тым, што ўсё гэта мае сэнс, і толькі жывыя адносіны з Богам могуць даць вам сілы перажыць цяжкасці. Памятайце, што для Бога няма нічога немагчымага. Шукайце дапамогі ў Яго, бо Яго моц удасканальваецца ў слабасці.
Вітай, Мария, Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Помощь скрижам Маті стала, сльози болю проливала, на крижі був Христос Син. Стація 5. Симон Киринеец допомагає Єсусу нести криж. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Жаўнеры прымусілі Сімеона дапамагчы майму сыну, узяўшы на свае плечы яго крыж. Я бачыла, што ён зрабіў гэта вельмі неахвотна. Магчыма, ён увесь дзень цяжка працаваў і цяпер хацеў бы пайсці дадому і адпачыць, а не дапамагаць таму, каго лічылі злачынцам. Памятаю, аднойчы мы ездзілі ў пілігрымку ў Єрусалем. На зваротным шляху аказалася, што Езуса з намі няма. 3 дні мы з Юзефам шукалі яго, пакуль нарэшце не знайшлі ў храме. Я не зразумела, калі Езус сказаў, што ён знаходзіцца там, дзе павінен быць. Гэта значыць у тым, што належыць яго айцу, які ў нябёсах. Аднак на зваротным шляху, каб быць упэўненай, што мой сын зноў з намі, я пераплятала свае пальцы з пальцамі Езуса і моцна сціскала руку. Жанчыны, з якімі я цяпер іду крыжовым шляхам. Я ведаю, што вы часта задаеце пытанні, чаму ўсё гэта адбываецца з вамі, чаму Бог вас такім чынам выпрабоўвае. Я ведаю, што часам вы лихоманкава шукаеце адказы і адчуваеце сябе расчарованымі. Аднак часам перед Богом трэба спыніцца і змолкнуць, каб пачуць яго голас і цярпяліва чакаць, пакуль Бог не адкрые вам усе цуды, якія ён падрыхтаваў для вас. Бо у яго ёсць час, і з ім трэба вучыцца цярпенню. Ойча наш, Который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Помощь скрижам Маті стала, сльози болю проливала, на крижі був Христос Син. стацыя 6. Вероніка вытирае твар Езуса. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Кожны раз я глядзела на Езуса. Я была напоўнена гонарам. Іншыя маці хваліліся сваімі дзецьмі, але я ведала, што ніхто не можа параўнацца з маім. Езус глядзеў, слухаў і лёгка здзіўляўся свету вакол яго. Ён адчуваў сум, калі бачыў, якімі несправядлівымі могуць быць людзі,
але не гледзячы на гэта, не асуджаў іх. Цяпер твар майго дзіцяці пакрыты брудам, потам і крывёй. Гэты твар цяпер не выклікае захаплення, а хутчэй агіду і стыд. Аднак не ўсе адводзяць позірк, бо з натоўпу выбягае дзяўчына з хусцінкай, падбягае да Езуса, і першым хто-небудзь з жаўнераў зразумеў, што адбываецца, выцірае твар майго сына. Жанчыны, з якімі я цяпер іду крыжовым шляхам, ці часта вы асуджаеце іншых людзей? Ці лёгка вам сказаць, што на іх месцы вы бы зрабілі тое ці іншае? Як часта вы кажаце, што былі б лепшай жонкай, маці, сябрам? Адкажыце на пытанне. Калі б вы апынуліся ў натоўпе людзей, якія крычаць, вы б паводзілі сябе як натоўп ці як Вераніка? Вітай, Марыя, Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Поруч з крижем Мати стала, сльози болю проливала, на крижі був Христос Син. Стацыя 7. Езус другі раз падае пад цяжарам крыжа. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Езус зноў падае, але не пад цяжарам крыжа, а пад цяжарам чалавечых грахоў, якія прыціскаюць яго да зямлі. Памятаю вяселле ў Кані Галілейскай. Я ніколі не бачыла столькі гасцей на вечарыне. Час ад часу прыносілі ежу, а вось віно паціху пачало заканчвацца. Калі б у жаніха скончылася віно да канца вяселля, яму было няёмка перад усімі гасцямі, і ён, вядома, не вытрымаў бы такой ганьбы. Я вырашыла пагаварыць з Езусам. Ён заўсёды рабіў дабро, і нават тады у Кані Галілейскай не дазволіў сапсаваць рэпутацыю жаніха. Дык чаму ён цяпер пакутуе, хоць і не вінаваты? Жанчыны, з якімі я цяпер іду крыжовым шляхам, ці ведаеце вы, як цяжка моўчкі прымаць ілжывыя абвінавачванні? Як вы рэагуеце, калі вы спрабуеце быць добрымі і дапамагчы, а людзі заўважаюць толькі вашыя памылкі і паказваюць на вас пальцам? Хвала Отцу і Сину И Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Аминь. Поруч з крижем Мати стала, сльози болю проливала, на крижі був Христос Син. Стацыя 8. Езус суцяшае жанчын, якія плачуць па ім. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе.
усе жанчыны, міма якіх праходзіў мой сын. Жонкі, удовы, маці і дочкі, нават дзеці плакалі. Яны памяталі, як Езус браў іх на свае калені і благаслаўляў. Яны сапраўды ведалі, як мой сын можа любіць. Калі я ўзгадваю той час, калі Езус навучаў, я памятаю, што шмат разоў ён ставіў дзяцей у прыклад для наследавання, кажучы: калі не станеце як дзеці, не войдзеце ў валадарства Божае. Жанчыны, з якімі я цяпер іду крыжовым шляхам, ці можаце вы стаць падобнымі да гэтых найменшых Божых цудаў, якімі з'яўляюцца дзеці? Ці можаце навучыцца ў іх бязмежнаму даверу, поўнай залежнасці ад Бога і бескарыслівай любові? Магчыма, вы занадта дарослыя, і ў вашым жыцці ўжо няма месца для Бога. Вітай, Марія, Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Помощь скрижам Матерь стала, слезы болью проливала, на крыже был Христос Сын. Стація 9. Езус третий раз падає під тяжаром крижа. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Хацелася падбегчы да сына, взяць яго на рукі, абняць. Тая, хто ніколі не мела дзяцей, ніколі не зразумее пакуты маці. Тая, якая карміла сваіх дзяцей абыякавасцю замест любові, не зразумее болю, які разрывае сэрца. Не так даўно вучні Езуса бачылі яго акружанага славай на гары Табор, а цяпер нават яны пакінулі майго сына, аднаго у пылі зямным. Жанчыны, з якімі я цяпер іду крыжовым шляхам. У гэтай знявазе схавана вялікая таямніца Божай любові да кожнага чалавека, у тым ліку і да вас. Адкажыце моўчкі на гэтае пытанне. Як вы ставіцеся да майго сына? Сёння вы са мной, але ці будзеце і заўтра? Ці важная справа гэтага свету займёць вас поўнасцю? Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Помощь скрижам Матерь стала, слезы болью проливала, на крыже был Христос Сын. стація 10. З Єзуса зриваються дзені. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Раскрыши
збраўся вялікі натоўп, які прагнуў забаў. Я адчуваю, як кроў адышла ад майго твару. Два жаўнера сарвалі з Езуса вопратку і адкінулі яе ў бок. Я не магла стрымаць слёз, калі глядзела на змучанае цела майго дзіцяці. «Езу», – падумала я, – «як ты павінен любіць людзей, каб даць ім сваё цела, каб яны маглі рабіць ім усё, што хочуць. Ты даеш людзям сваё цела ў Еўхарыстыі, хаця многія з іх прымаюць цябе толькі на паказ». Жанчыны, з якімі я цяпер іду крыжовым шляхам. Жаўнеры дрэнна абходзіліся з целам майго сына. А як вы перажываеце кожную святую імшу? Ці дзякавалі вы калі-небудзь Богу за гэты вялікі дар, якім з'яўляецца жывая прысутнасць Езуса, які прыходзіць да вашага сэрца ў выглядзе хлеба? Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Бач, скрижал затискала, слезы болю проливала. На крыже был Христос Сын. Стація 11. Езуса прибівають до крижа. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Жаўнеры схапілі майго сына за рукі і павялі на крыж, які ляжаў на зямлі. Яны моцна прывязалі яму рукі скручанымі рамянямі да бэлек і пачалі забіваць цвікі ў рукі і ногі. У тыя ж рукі, што благаслаўлялі, і ў тыя ж ногі, што кідаліся суцяшаць людзей. Людзі думалі, што такім чынам назаўсёды знерухомеюць Сына Божага, што, зачыніўшы яго цела ў магіле, яны прымусяць Бога маўчаць. Тым часам Езус перамог путы смерці. Яго воскресенне дало надзею, што жыццё не заканчваецца са смерцю. Жанчыны, з якімі я цяпер іду крыжовым шляхам. Кожная чалавечая пакута – гэта вялікая таямніца. Нягледзячы на тое, што часам цяжара нягледзячы на тое, што часам цяжка гэта прыняць, у вачах Бога яна мае вялікую каштоўнасць. Ці пакуты, якія вы перажываеце, не адгароджваюць вас ад жыцця, якое з'яўляецца дарам Божым. Ці вы не толькі застаецеся на паверхі жыцця, але можаце выпласці і на глыбіню, бо і там з вами мой сын. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, Як і ми відпускаємо винуватим нашим. І не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Бога
Єсус помирає на крижі. Кланяемся Тебе, Пане Єзу Христе. Я боялася зварлітець ад сміху тих, хто був вокруг крижа. Тоді я зірнула в очі моєго сина, і моє серце наповнилося отчаєм. Я почула слово Єсуса «Прагну». Чого ти прагнеш, моє дитя? Ти помираєш тому, що любиш. Ти помираєш, як люди жили. Прагнення твоєго серця відкрить усі небо. Жанчини, з якими я тепер іду крижовим шляхом. Ці часто ви прагнете життя, подобного до життя інших людей, легкого, простого і приємного. Подумайте, ці показуєте ви своїми поводинами Бога іншим, тому що ваше життя може бути одним Євангелієм, яке читають ті, хто побач з вами. Хвала Отцу і Сину І Духу Святому, як була спрадвеку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. Стація 13. Єсуса здимають з крижа. Кланяемся Тебе, Пане Єзу Христе. З допомогою молотка солдати зняли мацавальні клини, і криш упав на землю. Коли яны видавили цвіки з рук і ног моєго дитяті, я підійшла до Єсуса. Я присела каля Його і поклала Його голову собі на коліні. Потім почався дощ. Я обняла Єсуса гэтак жа, як калі ён быў дзіцём. Я акуратна адхіліла яго валасы ад твару і паклала руку яму на сэрца, спрабуючы адчуць рытм. Дарэмна. Калі я абняла яго і калыхала, я адчула, як цяпло пакідае яго цела. Я сядзела там, пакуль цела Езуса зусім не астыла. Тады я ўпэўнілася, мой сын памёр. Жанчыны, з якімі я цяпер іду крыжовым шляхам, ніколі не саромецеся сваіх слёз, бо нават Езус плакаў пасля смерці Лазара. Акрамя таго, ніколі не смейцеся з тых, хто плача, таму што плач не азначае, што яны слабыя, але што яны дастаткова моцныя, каб паказаць свае сапраўдныя пачуцці. Вітай, Марія, Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж жанчинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь.
Богородицу. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Пятница. Езус мертвый ляжыць у магіле. Ён пераможца смерці, пекла і сатаны. Даўным-даўно сатана ў вобразе змея чалавецтва не давяраць і паўстаць супраць Бога, а потым трымаў чалавека ў рабстве, паралізуючы яго страхам смерці. Але ў нядзелю магіла майго сына будзе пустая, таму што Езус уваскрэсне з мёртвых. Жанчыны, з якімі я цяпер іду крыжовым шляхам, памятайце, што і вы можаце паўстаць з мёртвых. Сёння вы можаце падняцца са сваіх грахоў, паспавядацца і прыняць святую камунію, каб мець неба ў сваім сэрцы. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Далей будзе толькі любоў, без болю і пакут, сапраўдная любоў. Аднак, каб дасягнуць гэтай вечнай любові пасля смерці, ёю павінна быць напоўнена вашае зямное жыццё. Не адкладвайце любоў на потом. Пачніце любіць цяпер. Паспяшайцеся, каб не было запозна. Просіць нас Марыя. Дякуем Табе, святая Маці Божая. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен.